Чалавек-легенда, паспяховы аграрый і адзін з самых плённых кіраўнікоў аграпрамысловага комплексу краіны. Васіль Густыр, старшыня СВК «Свіслач», святкуе 70-годзе. Уласны юбілей сёлета супаў з прафесійным, славутым вытворчым сельскагаспадарчым кааператывам Гродзенскага района. Васіль Густыр кіруе вось уже 40 год. За гэтыя 4 дзесяцігоддзі прадпрыемства не проста выйшла ў лідары, а упэўнена трымае свае пазіцыі ў краіне. Якім быў 2016 для самага вядомага СВК Беларусі і аб чым марыць яго кіраўнік і юбіляр у рэпартажы Вольгі Капковіч. 70-гадовы юбілей зусім не нагода для адпачынку. І нават у свой дзень нараджэння Васіль Густыр, які ўжо вось 40 год кіруе СВК «Свіслач» у канторы. Працоўны дзень пачынаецца ў 6, скончваецца позна вечарам. І так 7 дзён на тыдзень амаль без выхадных. Да такога шчыльнага графіка прызначаюся і сам юбіляр, і яго вялікая сям'я. У Васіля Мікалаевіча двое дзетак, чацвёра ўнукаў і ўжо адна праўнучка. Іх падтрымка родных ды блізкіх прызнаецца кіраўнік і прымушала рухацца наперад. У сакрэце поспеху ёсць яшчэ адзін складальнік. Двігаецца адказнасць раз, да. Ну і какія-то здаровыя амбіцыі, можа быць, тоже двігаюць. Но главное адказнасць за паручаны ўчастак. Я должен сделать. Раз мне поручили. Может быть. Ну а потом свои планы есть. Ніхто не аспрэчыць, што менавіта ўласныя якасці Васіля Густара і вывелі гаспадарку пад яго кіраўніцтвам на лідарскія пазіцыі ў краіне. У СВК «Свіслач» ўжо шмат год запар. Лепшыя паказчыкі па вырошчванні і цукровых буракоў, і зерневых, і іншых сельскагаспадарчых культур. Перадавой гаспадарка лічыцца і па жывёлагадоўлі. Мы лідары малочнай отраслі ў Гродненскай області. Ўсё ж 9260 1 килограмм от каждой из 1000 коров мы надоили. Это тоже неплохо. Более 3500 центнеров молока на 100 гектаров сельхозугодий произвели. Это тоже хорошо. Это рекордные для нас показатели. Не выпадкова, што на юбілей да чалавека-легенды завідалі і высокія госці. Віншаванні і словы падзякі гучалі ад старшыні Гродзенскага аблвыканкама Уладзіміра Краўцова. Адзін з старэйшых руководзіцелей нашай сельскахазяйственнай гаспадаркі, но старэйшы я имею в виду не только па возрасту, но па опыту, па знаниям, па мудрасці. Человек, который воспитал уже не одного руководителя, который работает сегодня в сельском хозяйстве республики, Гродненщине, да и не только в сельском хозяйстве. Доўгіх гадоў плённай працы жадалі госці юбіляру. Адмыслова да ўласнай нагоды ў родным СВК зладзілі ўрачысты вечар. Былі на ім шматлікі госці, тысячы шчырых словаў віншаванняў і, канешне ж, узнагароды. Але і на гэтым вечары, не змяняючы самому сабе, Васіль Густыр спяшаўся на сваё рабочае месца. Бо якой бы вялікай ні была нагода, праца на родных нівах не ведае перапынкаў. Нават калі за вокнамі зіма, а тым больш студзень, які пачынае новы перыяд летазлічэння вядомай на ўсю Беларусь СВК «Свіслач».